У Венгрыі прайшлі парламенцкія выбары, на якіх перамагла апазіцыя. Віктор Орбан, адзін з галоўных саюзнікаў Александра Лукашэнкі ў ЕС, страціў уладу. Яму не дапамагла падтрымка ні Владзіміра Пуціна, ні Дональда Трампа. Новы ўрад узначаліць Петр Мадзьяр. Што гэта за палітык? Галоўнае, што ён апаніруе Орбану, што адбылося в Венгрыі. Цяперашні будучы прэм'ер Мадзьяр гэта все-таки збольшага правацэнтрысцкі палітык. Гэта не левы, не левы-ліберал, як зараз, так сказать, прапаганда, можа быць, яго абвінавачвае. У пэўным сэнсе ён нават, парадаксальна это будзе казаць, па пэўных палітычных пытаннях яго партыя, скажем, не так далёка ад партыі Орбана, менавіта з пункту гледжання нейкіх правацэнтрысцкіх каштоўнасцяў. Але ж пытанне на гэтых выбарах стаяла перш за ўсё у тым, што Орбан, ён прытаміў, скажем, мягка, насельніцтва Венгрыі за гэтыя 16 гадоў, што ён кіраваў краінай. І калі ў пачатку першыя гады былі пэўныя поспехі в эканоміцы і в сацыяльнай сферы, то апошнія гады адбывалася і зніжэнне эканамічных паказчыкаў, і в сацыяльнай сферы таксама адбыліся всякія правалы. Самае галоўнае, што ён проста сварыў Венгрыю з усімі суседзямі, пачынаючы ад суседзяў па Еўрасаюзу, заканчиваючы тым самым калектыўным Брусселем, кіраўніцтвам Еўрасаюза, і, безумоўна, заканчиваючы Украінай. Гэта нават для венграў, здаецца, мне было больш важным, чым нейкія такія вузкапалітычныя, паліттэхналагічныя адрозненні паміж платформамі гэтых двух партый. Як развіваліся адносіны Мінска і Будапешта ў часы Віктора Орбана, і як пройгрыш палітыка паўплывае на пазіцыі Александра Лукашэнкі ў ЕС? Безумоўна, можна сказаць, што Лукашэнкі сёння невесёлы дзень. Ён страціў аднаго з самых сваіх галоўных, фактычна ледзь не адзінага саюзніка у Еўропе, у Еўрасаюзе. Можна адзначыць, што менавіта той самы славуты міністр замежных справаў Венгрыі Сіярта некалькі разоў прыязджаў у Мінск. Безумоўна, гэтым палітыка афіцыйнага Будапешта пры Орбане адрознівалася ад палітыкі іншых еўрапейскіх краінаў. І гэта была такая, скажем, дзірка в той еўрапейскай бране ціска і санкцыяў, якую яна мае супраць Лукашэнкі. Венгрыя менавіта была такой адзінай краінай, якая мела кардынальна іншую пазіцыю. У дадзеным выпадку гэта ж не толькі стаўленне да Беларусі. Відавочна, што Орбан, ён прыязджаў у Маскву, і ён меў кардынальна іншую, адрозную ад Еўрасаюза палітыку стаўлення да Расіі. Так што это сяброўства Орбана з дыктатарамі Беларусі і Расіі, яно менавіта тое, што і з'яўляецца зараз самым галоўным фактам, калі мы ацэньваем яго паразу. Гэта і Расія, і Беларусь страцілі самого свайго галоўнага саюзніка в Еўрасаюзе. Нават, я б сказаў, на фоне таго, што мы бачым зліццё публікацыю дакументаў, як міністр замежных справ Венгрыі фактычна зліваў сакрэтныя дакументы расійскаму свайму калегу Лаўрову, сакрэтныя дакументы Еўрасаюза. Можна сказаць, што Венгрыя пры Орбане была такім кратом Расіі ў Еўрасаюзе. Зараз гэты крот знік. Натуральна, што палітыка новага прэм'ера новай улады будзе кардынальна іншая, праеўрапейская, і ясна, што сёння і ў Маскве, і ў Менску дзень такога афіцыйнага смутку. Александр Лукашенко ўжо павіншаваў Петра Мадзьяра з перамогай. Перакананы, традыцыі дружбы і ўзаемавыгаднага супрацоўніцтва, якія склаліся за многія гады паміж Мінскам і Будапештам, мусяць працягвацца. Ці сапраўды афіцыйны Мінск будзе спрабаваць наладжваць стасункі з новым урадам Венгрыі, і што з гэтага выйдзе? Безумоўна, яны будуць спрабаваць наладжваць, а што рабіць, не аб'яўляць жа, так сказаць, вайну новаму кіраўніцтву Венгрыі. Я магу сказаць, што тут у Лукашэнкі ёсць пэўная гісторыя адносінаў. Кожны раз ён абараняў усіх магчымых дыктатараў, якія былі ў свеце, пачынаючы ад Саддама Хусейна, заканчваючы Мілошевічам, але потым, калі іх звяргалі, ён у пэўным сэнсе наладжваў даволі прагматычныя адносіны з новымі ўладамі. Гэтыя новыя ўлады ўжо не аб'яўлялі там свяшчэнную вайну Лукашэнку за тое, што ён падтрымліваў гэтых дыктатараў, і былі адносіны з Іракам, і тым больш там з Сербіяй. І ў гэтым сэнсе, я думаю, яны, канешне, будуць спрабаваць наладзіць адносіны з новым кіраўніцтвам Венгрыі, але відавочна, што такой ступені
адносінаў не будзе, паколькі Венгрыя, яна, як я сказал уже, як такі прарасійскі крок Еўросаюзе, яна весь час спрабавала блакаваць розныя новыя санкцыі супраць Расіі, які прымаў Еўросаюз. Яна весь час спрабавала блакаваць тыя пакеты дапамогі Украіны, якія прымаў Еўросаюз. Натуральна, што новае кіраўніцтва Венгрыі гэтага рабіць не будзе. Яна спрабавала блакаваць всякія антыбеларускія, сказал бы афіцыйны Менск, а дакладней антылукашэнкаўскія захады, якія прымаў Еўросаюз. Відавочна, што новае кіраўніцтва гэтага рабіць не будзе. А таму, я не думаю, што такі Лукашенко удасца падтрымліваць адносіны з новым кіраўніцтвам Венгрыі на тым жа ўзроўні, якія былі пры Орбане. Калі это новае кіраўніцтва, так выглядае з усіх яго заяваў, будзе абсалютна падтрымліваць агульную еўрапейскую палітыку ў стаўленні да Беларусі і Расіі, ясна, што альбо Менск будзе это праглынаць, альбо нават в нейкі момант новае кіраўніцтва Венгрыі можа стаць такім жа ворагам, як там кіраўніцтва Германіі, Польшчы альбо Літвы. А новаму ўраду Венгрыі патрэбны Александр Лукашенко? Не, безумоўна, гэта сапраўды пытанне 10-е, ніякай значнай, скажем, эканамічнага інтарэса няма. Венгерска-беларускі таваразварот невялікі. Вось тут быў, безумоўна, палітычны найперш аспект. Міністр замежных спраў Сіярта прыязджаў в Мінск, і беларуская прапаганда магла казаць, што глядзіце, мы не ў ізаляцыі. Вот кіраўнік добрай еўрапейскай краіны, кіраўнік міністэрства замежных спраў да нас прыязджае, і гэта значыць, што мы нават в Еўропе не в ізаляцыі. Зараз гэты адзіны козыр сыходзіць, а венграм да Беларусі мала спраў. Я кажу, тут больш, што Венгрія менавіта стаўленне да Расіі, гэта сур'ёзнае пытанне унутрыпалітычнае, якое стала і галоўным пытаннем гэтых выбараў. Беларусь тут была такім прыдаткам для Расіі, і інфармацыйным, і, можа быць, паліттэхналагічным. Не думаю, што зараз будуць неяк асобна венгерскія новыя палітыкі, новая ўлада будаваць адносіны з Беларусі. Яны будуць ставіцца да Беларусі, як і ёсць, як да саюзніка ваеннага і палітычнага саюзніка Расіі. Як будзе мяняцца іх стаўленне да Расіі, паглядзім, так будзе мяняцца іх стаўленне да Беларусі. У любым выпадку можна абсалютна спакойна, дакладна прагназаваць, што оно не будзе такім, якім оно было пры Орбане, і беларускай уладзе можна ўжо пачаць хвалявацца. У Александра Лукашэнкі яшчэ засталіся сябры ў Еўропе? Падобна з Венгрыяй пазіцыі займае Словаччына, але калі Словакія таксама перамагла, іншая кааліцыя, і все казалі, што вось яна прарасійская, мы бачым, што все-таки яна паводзіць дастаткова асцярожна, не на такім узроўні, як Орбан. Орбан уже просто дазваляўся і все. Орбан, сапраўды, зліваў секрэтныя дакументы Еўросаюза Москве і гэтак далей. Гэта ўжо зашло вельмі далёка. Вось гэта і, скажем так, адпудзіла ад яго венгерскіх выбаршчыкаў. У гэтым сэнсе іншая краіна, Словаччына, паводзіць сябе больш асцярожна. І тым больш, калі все-таки дваім, гэта весялей. Калі застанецца Словаччына адна, ёй ні ў якім ступені не захочацца быць адзіным адвакатам беларускай дыктатуры ў Еўропе. Акрамя ўсяго іншага, гэта дастаткова небяспечна. Орбану ўжо не было што губляць, ён сам ужо нават паходзіў в клінч з Брюсселем наконт фінансавай дапамогі, якая даецца ўсходнееўрапейскім краінам. Вось ясна, што гэтым Словаччына рызыкаваць не будзе. Так што я думаю, агульны ўзровень так званых саюзнікаў Лукашэнкі у Еўропе, в Еўросаюзе радыкальна зменшыцца на фоне адпадзення Венгрыі, і іншая краіна, якая і так не была занадта зацятай в этом сэнсе, Словаччына, зараз будзе яшчэ больш асцярожна сябе в этом сэнсе паводзіць. За дзень да выбараў Петр Мадзьяр даў інтэрв'ю, дзе ў яго спыталі пра будучыя адносіны з Расіяй і Владзімірам Пуцінам. Палітык адказаў: зразумела, калі абставіны складуцца, давядзецца сесці за стол перамоваў з расійскім прэзідэнтам. Геаграфічнае становішча ні Расіі, ні Венгрыі не зменіцца. Пры неабходнасці мы будзем весці перамовы, але сябрамі не станем. Што перамога апазіцыі ў Венгрыі значыць для Украіны, і ці варта чакаць нейкіх важных зменаў? Я думаю, так, гэта значыць даволі шмат для Украіны. Перш за ўсё тое, што, я казаў, чыста практычныя крокі, што Венгрыя
што называецца, ставіла палкі ў колы шматлікіх рашэнняў з розным поспехам. Часам ёй это ўдавалось заблакіраваць з улікам таго, што ў Еўраз'ездзе прымаюцца рашэнні кансэнсусам. Часам не ўдавалася, але яна ўвесь час перашкаджала новым пакетам дапамогі ўкраіны і новым антырасійскім санкцыям. Дастаткова відавочна, што новае кіраўніцтва Венгрыі не будзе гэтым займацца, а будзе такім нармальным, звычайным сябрам Еўрасаюза ў гэтым сэнсе. І я думаю, Зеленскі, Украіна в шырокім сэнсе, яна, канешне, будзе радавацца гэтай перамозе і чыста на такой, скажем, псіхалагічнай хвалі, асабліва на першым этапе. Я думаю, іх наладзяцца зусім іншыя адносіны паміж афіцыйным Кіевам і афіцыйным Будапештам. Потым можа быць нейкія аб'ектыўныя сапраўды супярэчнасці, што маецца на ўвазе пастаўка расійскіх энерганосьбітаў у Венгрыю, якая застаецца даволі залежнай ад Расіі, то што адразу не выправіш. Гэта таксама можа ўсплываць, але гэта ўжо будуць вырашаць Будапешт і Кіеў не праз канфлікт і не праз асабістую ненавісць, а праз нейкі там перамоўны працэс, в тым ліку там становішча венгерскай меншасці в Украіне, украінскай меншасці Венгрыі. Калі, карацей, ёсць жаданне канфліктаваць, то можна знайсці любую зачэпку для канфліктаў. Калі цяпер, будзем спадзявацца, з новым урадам будзе жаданне мірыцца, то акажацца, што многія нібыта і канфліктныя тэмы, іх можна пагасіць і вырашыць абсалютна ў спакойным тоне. Я думаю, гэта будзе адбывацца в адносінах паміж Украінай і Венгрыяй, асабліва першы час кіравання новай венгерскай улады.